Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Прызнанне і падзяка за працу. У Маладзечні ушаноўвалі перадвікоў усіх галін народнай гаспадаркі. Жанчына ў свеце магчымасцяў. Спецыялізаваны кірмаш вакансій для прадстаўніц прыгожага полу прайшоў у нашым горадзе. На паклон да святыні. У Маладзечынскую епархію ў сераду прыбудзе каўчэг з часцінкай пояса Прасвятой Багародзіцы. У Маладзечні лепшым працаўнікам нашага раёна уручылі заслужаныя ўзнагароды. У пятніцу ў Палацы культуры ушаноўвалі перадавікоў усіх галін народнай гаспадаркі. Прызнанне і падзяка за працу – пацвярджэнне таго, што грамадства шануе ўклад кожнага чалавека ў агульны дабрабыт. І гэта магчымасць сказаць дзякуй тым, хто сваім прыкладам паказвае, што ўпартасць, адказнасць і любоў да сваёй справы здольныя тварыць цуды. В связи с тем, что основной задачей органов внутренних дел является поддержание правопорядка, значительный вклад вносит общественное формирование, такие как добровольная дружина. Активная позиция наших граждан уже не первый год способствует снижению преступности в общественных местах на территории Маладеченского района. Учитывая заинтересованность граждан в поддержании порядка на улицах нашего города, местах массового отдыха, а также на объектах транспорта, способствует тому, чтобы мы эффективно создавали добровольные дружины и принимали в наши ряды новых дружинников. В этом году мы провели большое количество мероприятий по всем направлениям деятельности Союза молодежи. Это и волонтерские мероприятия, конечно, гражданско-патриотические. Особый акцент был сделан на трудоустройство молодежи в летний период, ведь трудоустройство молодежи – одно из приоритетных направлений Союза молодежи. В этом году мы трудоустроили более 300 молодых человек. Ну и в следующем году, конечно, будем повышать этот процент, это количество. 2025 год был очень насыщенный и знаменательными событиями, и новыми проектами. У нас очень интересный проект вышел, это «Культурные люди». Этот проект мы начали только ради того, чтобы наши земляки узнали о людях сферы культуры. Люди, которые сделали для истории Беларуси, нашего государства и нашего края очень многое. Па традыцыі, у Палацы культуры прадпрыемствы і установы нашага раёна знаёмілі гасцей свята са сваімі дасягненнямі і навінкамі прадукцыі. Асаблівай папулярнасцю карысталіся лакацыі прадпрыемстваў харчовай прамысловасці. Якасна і смачна, аднадушна ацэньвалі удзельнікі свята прадстаўленую прадукцыю. Прэзентавалі прадпрыемствы і свае навінкі, якія ўжо можна набыць у крамах. Мы рады представить вашему вниманию новинки. Багет геленовский пикантный, багет геленовский пряный. В один идет в состав смесь пикантина. Здесь сладкая паприка, кунжут, семя льна. А здесь идет чесночная смесь. Очень вкусные, интересные новинки. За соседним столом вы можете попробовать наши следующие новинки. Хлебец молодеченский микс, в состав которого входит смесь спортактив, состоящая из семян льна, тыквы, подсолнечника и моркови, что очень полезно для здоровья. А также хлеб молодеченский гречневый, в составе которого 30% содержания гречневой муки. У ліку гасцей мерапрыемства не толькі тыя, хто цяпер уносіць уклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё раёна, але і ветэраны працы. Работу, начинаючи с хозяйства, начинаючи от полевода, потом был главным агрономом, заместителем, директором совхоза Янки Купалы. У сельском хозяйстве никогда легче не было и не будет. Это всегда тяжелый и очень нужный труд. Надо устать рано, еще с восходом солнышка, и легче спать, когда солнце уже опустится. И не смотреть, что рабочий день кончился. Вынікі 2025 года падвёў старшыня райвыканкама Павел Губко. Ён падрабязна расказаў аб дасягненнях у розных сферах, а таксама адзначыў працоўны патэнцыял нашага раёна. Ён падкрэсліў, што галоўнае багацце кожнага рэгіёна – гэта яго людзі, якія сваёй працай штодня уносяць уклад у развіццё і сваёй малой радзімы і ўсёй краіны. 2025 год останется в истории нашего района как год новых побед, год преодоления, год уверенного роста. Но сегодня, подводя итоги, я хочу сказать о самом главном.
Главное богатство Молодеченского района – это люди. Трудовые коллективы организаций, самоотверженные строители, талантливые педагоги и медики, инициативные предприниматели – все те, кто ежедневным трудом, профессионализмом и любовью к родному району создают его настоящее и будущее. Спасибо вам за ваш ежедневный труд, самоотдачу, сотрудничество и новые идеи. Намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Віктор Рагускі таксама падзякаваў працаўнікам за іх прафесіяналізм, адзначыўшы, што Маладзечанскі раён штогод уносіць значны ўклад у росквіт і дабрабыт усёй Мінскай вобласці. Таксама ён уручыў нашым землякам ганаровыя граматы і падзякі абласнога выканаўчага камітэта і абласнога савета дэпутатаў. І галоўны момант свята – на сцэну выйшлі тыя, чые імёны занесены на дошку гонару Маладзечанскага района па выніках работы за 2025 год. Працаўнікі самых розных галін – прамысловасці, сельскай гаспадаркі, будаўніцтва, жыллёва-камунальнай гаспадаркі, культуры і адукацыі. Названыя як лепшыя прадпрыемствы, арганізацыі, тэрытарыяльна-адміністрацыйныя адзінкі, так і імёны лепшых работнікаў кожнай сферы. Цырымонія ўзнагароджання працягнулася уручэннем ганаровых грамат, падзяк Маладзечанскага райвыканкама і раённага савета дэпутатаў. Дапамога словам і справай. На ўшанаванні на раённым свяце лепшых працаўнікоў не засталіся без увагі прадстаўнікі сацыяльнай сферы. На раённую дошку гонару занесена прозвішча і Алены Міцкевіч. Яе прафесія – дапамагаць людзям. Сваю памочніцу з Маладзечанскага раённага цэнтра сацабслугоўвання насельніцтва з нецярпеннем чакаюць штодня яе падапечныя. Сярод іх сям'я гараджан-пенсіянераў Іосіфа Варанько і Надзеі Сліжэўскай. Абодвум ужо без малога па 90 год. Зразумела, у такім узросце спраўляцца з многімі бытавымі праблемамі ўжо складана. Ды і здароўе патрабуе шмат увагі. Але Алена Міцкевіч заўсёды умее падбадзёрыць сямейную пару і знайсці нагоду для іх радаснага настрою. Купила вот такую весеннюю продукцию, чтобы Надежда Иосифовна обновлялась, молодилась. Вот посмотрите, вот это именно для цветущих цветов, 5 килограмм. Будем с вами пересаживать. Как раз подходит хороший грунт, хороший состав. Алена Міцкевіч дапамагае пенсіянерам не толькі ў набыцці сродкаў рэабілітацыі і атрыманні адраснай сацыяльнай дапамогі. Абавязкова кожны раз правядзе з імі хвілінку здароўя, зробіць перавязкі, памеряе ціск. Дабрыня, уменне выслухаць чалавека, пачуццё такту, эмпатыя. Гэтымі якасцямі Алена Міцкевіч валодае ў поўнай меры. Она закупает нам продукты. Если надо, она ходит в аптеку, покупает лекарства. Время есть, уже пропылесосит тут, сделает влажную уборку. Вот. Мусор вынести, ну, такая у нее работа. Другой раз Надюша заболела, так пошла на кухню, состряпала, поесть мне. Очень помогает. Я не знаю, что мы делали без нее. Такая сама все делает, аж скажешь, что сразу выполняет. И в магазины, и дома все помогает. Хорошо, побольше б таких. Да Алены Міцкевіч яе падапечныя звяртаюцца і па выхадных, і ў нерабочы час. Патэлефануюць, папросяць парады, часам спяшаюцца паведаміць якую-небудзь добрую навіну. Самай старэйшай жанчыне, да якой прыходзіць сацработнік, ужо споўнілася 90 год. Работа Алены Міцкевіч – гэта сапраўдны марафон клопатаў. Аптэкі, магазины, паліклініка, бальніцы, сацыяльныя установы, яе штодзённыя маршруты. А дома у кожнага з падапечных дапамога ў вырашэнні тых самых бытавых пытанняў, якія ніколі не заканчваюцца. Без сімпатыі і любові да людзей у гэтай прафесіі застацца немагчыма. В этой профессии я работаю 12 лет. Ранее я работала воспитателем детских дошкольных учреждений. Все мои люди с нетерпением ждут моего прихода, а это 8 нетрудоспособных граждан. У каждого своя судьба, свое настроение, свои какие-то пожелания на этот день, просьбы, заботы. И со всем этим помогает им справляться социальный работник. Ведь доброта – это то, что увидит слепой и услышит глухой. Это слова Марка Твена. Жанчына ў свеце магчымасцяў. Спецыялізаваны кірмаш вакансій для прадстаўніц прыгожага получалавецтва напярэдадні дня 8 сакавіка правялі спецыялісты ўпраўлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне насельніцтва Маладзечанскага райвыканкама.
Удзел у мерапрыемстве прынялі прадстаўнікі розных арганізацый і прадпрыемстваў, якія маюць патрэбу ў кадрах. Наведвальнікі звярталіся з пытаннямі самымі рознымі. Іх цікавіла магчымасць частковай працоўнай занятасці на пенсіі і ў дэкрэтным водпуску, змены прафесій і перанавучання. Филиал «Автобусный парк номер 4» приглашает на работу водителей автобусов категории «Д». В настоящее время штат водителей у нас составляет 143 человека. Из них у нас работает 9 женщин-водителей. Мы с удовольствием приглашаем, в том числе и женщин к нам на работу. Приходите с удовольствием. Также нам требуются кондуктора, поэтому с радостью будем ждать вас. Спецыялісты службы занятасці таксама давалі кансультацыі наведвальнікам па адкрыцці прадпрымальніцкай дзейнасці, атрыманні субсідый на развіццё ўласных спраў. Таксама арганізуюцца групы грамадзян для ўдзелу ў грамадскіх работах. А што тычыцца наймальнікаў, то многія калектывы займаюцца навучаннем новых работнікаў непасрэдна на саміх прадпрыемствах і ў арганізацыях. Вясенняя паводка. Быць ці не быць вялікай вадзе сёлета – гэта пытанне пакуль застаецца адкрытым. Вясна упэўнена ўступае ў свае правы. Тэмпература днём трымаецца са знакам плюс. У гарадах тэрыторыя заўсёды вызваляецца ад снегу хутчэй, чым у сельскай мясцовасці. Але выхад вады з берагоў залежыць ад цэлага комплексу фактараў. У сувязі з усталяваннем цёплага надвор'я і таяния снежнага покрыва для кантролю вады ў рэках і азёрах сіламі работнікаў Маладзечанскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях проводится мониторинг гидролагичной обстановки. Пристальное внимание уделяется состоянию гидротехнических сооружений, водопропускных труб, ливневых канализаций, а также наличию заторов на водных объектах. По оперативным данным, на территории Молодеческого района в настоящее время подтопление не зафиксировано. Проблемные участки, которые в прошлом году подтапливались, таких на территории района порядка 6, контролируются ежедневно. В данной работе принимают участие также председатели сельисполкомов, дорожные и коммунальные службы района. На паклон да святыні. Частинка пояса Пресвятой Богородицы, а таксама частинка мошчаў яе бацькоў, святых праведных Іакіма і Ганны, днямі дастаўлена ў Беларусь. У Маладзечанскую епархію каўчэг прыбудзе ў сераду, 11 сакавіка, і па благаслаўленні ўладыкі Паўла будзе знаходзіцца ў храме Ражства Хрыстова ў 6-м мікрараёне да чацвярга 12 сакавіка. У 2024 годзе святыня ўжо пабывала ў Беларусі, і да яе ўсюды выстройваліся чэргі веруючых. Людзі атрымлівалі духоўную радасць і прасілі Багародзіцу, праведных Іакіма і Ганну аб дапамозе ў самых розных жыццёвых ситуациях. Скажем, если в семье есть проблемы, что трудно женщине забеременеть, ну к кому обращаться? Как не к Пресвятой Богородице и не к Иакиму и Анне. А у них такая вот сила перед Богом о том, что они имеют возможность вымолить у Бога за таких людей. Поэтому обращаются в таких случаях. Я бы обращался, если у кого-нибудь есть подозрение на онкологию. Я прочитал, что многие люди такие тоже получают исцеление. Мы даже не знаем, сколько мы можем получить от того, что мы побываем в храме возле святых мощей и обратимся к Пресвятой Богородице. Потому что мы-то просим, нам кажется, что вот свет сошелся клином на какой-то одной проблеме, а на самом деле Пресвятая Богородица, если и посылает благо, то она посылает много, изобильно, не жалея. И получается, что человек пришел за одним, а получил и это, и еще много чего. Вот таким образом будем вас всех ждать в среду в 12 часов дня в храме Рождества Христова по улице Криничной, это в районе ГАИ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, у Тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.